Чарговы дрон упаў у рэчыцы. Жыхарам загадалі маўчаць. Як зарабляе сям'я Лукашэнкі, бізнес 20-гадовага ўнука і схемы на мільёны сярэдняга сына Дмітрыя, які ўзначальвае прэзідэнцкі спартовы клуб. Праз імгненне гэта ды не толькі ў аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Вітаю і запрашаю. Новы гістарычны максімум. Золатавалютныя рэзервы Беларусі ад пачатку года павялічыліся на траціну і наблізіліся да 12 мільярдаў долараў. І гэта пры тым, што беларускія тавары ў свеце купляюць усё менш, а вонкавая запазычанасць павялічваецца. У загадках айчыннай эканомікі разбіраўся Валера Руселік. Без малога 12 мільярдаў долараў США ў эквіваленце. Нацыянальны банк пахваліўся новым рэкордам золатавалютных рэзерваў краіны станам на 1 жніўня. Яшчэ больш захапляльна гэткі рост ЗВР выглядае на тле таксама рэкордных антыдасягненняў айчыннай эканомікі. Купілі тавараў за мяжою за апошні год на 3 мільярды долараў больш, чым прадалі. То бок за гэты час адмоўная сальда вонкавага гандлю павялічылася амаль удвая. Інфляцыя абганяе прагнозы і толькі павялічвае тэмпы. З студзеня да чэрвеня сёлета мінімальны эканамічны рост. А вось золатавалютныя рэзервы растуць. Як так? Паводле эканамісткі Настасіі Лузгіной тлумачэнне простае. На валютным рынку прапанова замежнай валюты перавышае попыт, а таму Нацбанк мае магчымасць гэтую валюту скупляць. Есть две категории субъектов, которые сейчас, допустим, в 2025 году являются чистыми продавцами иностранной валюты. Это нерезиденты, которые заходят в Беларуси, работают, и население. И вот здесь, и при этом чистыми покупателями иностранной валюты являются как раз белорусские компании, которые действительно больше покупают сейчас у нас за границей, нежели продают. На тое, што грамадзяне больш прадаюць валюту, істотна ўплывае падзенне курсу долара, а таксама куды больш прывабныя стаўкі рублёвых банкаўскіх дэпазітаў. У межах палітыкі Нацбанку скіраванай на дэдаларызацыю айчыннай эканомікі. То бок захоўваць грошы ў доларах сёння невыгадна. Чаму б не занесці іх у абменнік? Яшчэ адзін кан'юнктурны чыннік росту ЗВР Беларусі – гэта цана золата, якая на тле нестабільнасці ў свеце таксама рэкордна расце. Золатавалютныя рэзервы – гэта калі на пальцах фінансавая падушка бяспекі дзяржавы, магчымасць мінімізоўваць удары па эканоміцы, калі хочаце падмурак фінансавай стабільнасці дзяржавы. Вось толькі атрымліваецца, што беларуская стабільнасць мае падмурак не стабільны, а кан'юнктурны. Сёння ён ёсць, а заўтра няма. То бок гаварыць пра беларускую стабільнасць нават на тле рэкордных сёння золатавалютных рэзерваў хаця б у сярэднетэрміновай перспектыве аніяк не выпадае. І развязваць наяўныя праблемы айчыннай эканомікі ўсё адно трэба. Потому что будет, если нарастать отрицательное сальдо торгового баланса, безусловно, это будет приводить к тому, что будет расти и спрос со стороны, прежде всего, компаний, предприятий. И тут вопрос, насколько там хватит тех потоков, которые создают сейчас население и нерезиденты, для того, чтобы компенсировать этот спрос. І вось тут адказу, прынамсі пакуль што, няма. Толькі за чэрвень адмоўная сальда вонкавага гандлю павялічылася амаль на чвэрць. Таксама рэкорд, які, аднак, не натхняе. Валер Руселік, Белсат. Надзвычайнае здарэнне ў рэчыцы. Як сёння стала вядома, у ноч на 4 жніўня там упаў дрон. Пра гэта даведалася выданне «Флагшток». Меркаваны беспілотнік павіс на электрычных правадах і не выбухнуў. Улады эвакуявалі жыхароў прыватнага сектару ў ваколіцах метызнага заводу. На дадатак, паведамляе выданне, у мясцовых жыхароў узялі падпіскі, што яны будуць маўчаць. Афіцыйныя органы здарэння дагэтуль не каментавалі. Інцыдэнт адбыўся пры чарговай расійскай атацы на Украіну. У тую ноч украінскія маніторынгавыя каналы не заўважылі залётаў расійскіх беспілотнікаў на Гомельшчыну, аднак зафіксавалі некалькі вылетаў дронаў з тэрыторыі Беларусі на Чарнігаўшчыну.
У ліпені назіральнікі адзначылі як найменей 96 выпадкаў прылёту беспілотнікаў у паветраную прастору нашай краіны. Гэта рэкордная колькасць для аднаго месяца. На беларуска-польскай мяжы зноў нарастаюць чэргі. Станам на дзень выезду з Беларусі чакалі амаль 2300 аўтаў і 32 аўтобусы. Са словаў мытнікаў, у папярэднія выходныя ў сярэднім была 1000 машынаў. Вінавацяць польскі бок. Нібыта надуючы, яны аформілі толькі 30% ад магчымай колькасці тых, хто выязджае. Тым часам з'явілася відэачаргі, як сцвярджаецца, на ўезд у Беларусь. Таксама прыкладна на 2000 аўтаў. Афіцыйнай інфармацыі пра чэргі на ўезд на сайце памежнага камітэту цяпер няма. Вось як сітуацыю пракаментавалі на гарачай лініі берасцейскай памежнай групы. Тенденция всегда такая сохраняется. Это было пару дней, когда уменьшилась очередь, потому что там что поляки какие-то вводили ограничения. А так всегда почти последнее время около 2000 сохраняется очередь. 1 пункт пропуска работает на всю республику. Ну, тенденция, она так и будет примерно 2–2,5 сохраняться. Мы попросили и польский бок прокомментовать ситуацию до заявы белорусских мытников. Дарожны пункт пропуску у Тэресполі цяпер адзіны дзейны на польска-беларускай мяжы. Памежнае афармленне, якое ажыццяўляецца памежнай аховай, на дадзены момант адбываецца ў штатным рэжыме з адэкватным выкарыстаннем наяўных чалавечых рэсурсаў працаўнікоў у залежнасці ад інтэнсіўнасці руху. Мы не каментуем матэрыялаў, апублікаваных беларускімі службамі, разглядаючы іх як элементы дэзінфармацыі. Беларусаў, якія выязджаюць праз пункт пропуску Берасце, папярэджваюць, што пасля рэгістрацыі ў электроннай чарзе час чакання складае больш за 3 дні. Белсат будзе сачыць за сітуацыяй на мяжы. Марыя Сысой, Белсат. У свае 20 гадоў унук Александра Лукашэнкі зрабіўся саўладальнікам бізнесу, паведамляюць расследавальнікі з бюро медыа. Эканамічныя выгады, дзяржаўныя замовы, шэрыя схемы – такі добры старт можа забяспечыць свайму ўнуку дзядуля. На чым збіраецца зарабляць Александр Лукашенко-малодшы, распавядзе Аліна Скрабунова. Малады і перспектыўны 20гадовы ўнук Александра Лукашэнкі і поўны ягоны цёзка Александр Лукашенко стаўся сузаснавальником приватной компании. Уникальность этого кейса заключается в том, что это действительно первый случай в истории современной белорусской коррупции, когда кто-то непосредственно из членов семьи Лукашенко вошел в структуру частного бизнеса. О чем это может говорить? Скорее всего, о том, что конкретно в этом бизнесе заинтересованы непосредственно семья и родственники Александра Лукашенко-младшего. Компания Александра Лукашенко-малодшага завецца «Сезон упакоўкі» і займаецца вытворчасцю гафрыраванай паперы, кардону, папяровай, кардоннай тары. У фірме ўнук Лукашэнкі мае толькі 20% акцыяў, а 80% сяброўка ягоных бацькоў Людмила Няронская, якая да таго ж валодае яшчэ 2 кампаніямі «Марскія сезоны» и «Морские промыслы». Говорит не только об аффилированности этих людей, но еще и о том, что это может быть какой-то даже, наверное, личный проект семьи Виктора Лукашенко, с которого они планируют зарабатывать. Либо это может быть какая-то такая легализованная форма взятки. Адметна, што пры рэгістрацыі кампанія «Сезон упакоўкі» пазначыла сваім юрыдычным адрасам асобую эканамічную зону Брэмена-Ворша, якая мае шэраг прэферэнцыяў. Але ці увайшла кампанія ў спіс рэзідэнтаў зоны, якія могуць скарыстацца льготамі, невядома, бо менавіта ў чэрвені, калі і паўстаў «Сезон упакоўкі», спіс рэзідэнтаў асобай эканамічнай зоны з адкрытага ператварыўся ў закрыты. Яны маюць магчымасць атрымліваць прыбытак і не плаціць з яго ввогуле ніякія падаткі. То бок, гэта самая шэрая зона на тэрыторыі Беларусі. Тое, што там зарэгістравана прадпрыемства, гэта азначае, што сваякі Лукашэнкі збіраюцца выкарыстоўваць все магчымыя способы, каб не платіць падаткі ў Беларусь. Акрамя льготных умоваў у асобай эканамічнай зоне Брэмена-Ворша, Александр Лукашенко-старэйшы тэарэтычна можа падтрымаць бізнес свайго ўнука і іншымі спосабамі. Дастаткова праз главу
адміністрацыі як быццам прэзідэнта накіраваць ва ўсе дзяржаўныя установы, ва ўсе дзяржаўныя прадпрыемствы прапанову набываць упакоўку менавіта ў гэтай кампаніі, нягледзячы на кошты і іншыя умовы. Расследовальнікі бюро медыа абяцаюць сашыць за сітуацыяй і паведамляць пра новыя бізнес-кампаніі, якімі валодае сям'я Александра Лукашэнкі. Аліна Скрабунова, Белсат. Гэтак яшчэ адной схемы для ўзбагачэння сям'і Лукашэнкі можа быць новы праект прэзідэнцкага спартовага клубу. Згодна з ім у Беларусі могуць увесці сістэму абавязковай рэгістрацыі імэі, унікальнага нумара кожнага мабільнага тэлефона. Дакумент з падрабязнасцямі пра вынікі візіту кіраўніка прэзідэнцкага спартовага клубу Дмітрия Лукашэнкі у Таджикистан атрымала аб'яднанне «Белпол». Это еще один шаг для того, чтобы осуществить цифровой ГУЛАГ в нашей стране. Режим Лукашенко пытается полностью и тотально контролировать любые передвижения, любые действия в сети интернет в том числе. И им, естественно, надо взять это все под полный контроль. Это первый момент. Второй же момент – это то, что представьте, сколько мобильных устройств заводится на территорию Беларуси в год. Это огромное количество. И, естественно, для регистрации каждого такого устройства необходимо будет взимать какую-то плату, а это очередные деньги в копилку режима диктатора Лукашенко. Цяпер тэлефоны ўвозяць у Беларусь у межах мытных нормаў, а аператарская сетка ідэнтыфікуе іх праз імэй, але не блакуе так званых шэрых прыладаў. Чаму менавіта прэзідэнцкі спартовы клуб будзе займацца гэткім новаўвядзеннем, незразумела. На думку Белпола, сістэма абавязковай рэгістрацыі імэя можа запрацаваць у Беларусі ўжо ў сярэдзіне альбо канцы наступнага года. Упершыню Нямецчына перакінула 5 знішчальнікаў Eurofighter у Польшчу. Яны будуць абараняць паветраную прастору дзяржавы да верасня. Берлін заявіў, што такім чынам адказвае на маштабнае вучэнне «Захад-2025», запланаванае на восень у Беларусі. У гэты час Масква адмяніла мараторый на размяшчэнне ракетаў сярэдняй і малой далёкасці. Ці азначае гэты новы раунд эскалацыі? Руслан Ігнатович. МЗС России официально обвестила, что краіна больш не лічыць сябе абмежаванай у галіне разгортвання ракетаў сярэдняй і малой далёкасці. Гэта рэакцыя на, цытата, «адсутнасць узаемнасці» з боку Захаду пасля краху дамовы аб ліквідацыі такіх ракетаў, падпісанай у 1987 годзе паміж СССР і ЗША. МЗС России канстатуе знікненне умоваў для захавання аднабаковага мараторыю на разгортванне аналагічнай зброі і ўпаўнаважвае заявіць, што Расійская Федэрацыя больш не лічыць сябе звязанай адпаведнымі раней прынятымі самаабмежаваннямі. Дамова аб ліквідацыі ракетаў сярэдняй і малой далёкасці спыніла сваё існаванне ў жніўні 2019-го з ініцыятывы ЗША, якія тады абвінавацілі Расію ў парушэнні умоваў пагаднення. Крэмль у сваю чаргу аспрэчыў усе абвінавачванні і таксама прыпыніў выкананне пагаднення. З таго часу Расія заяўляла пра самаабмежаванне як пра, цытата, «жест добрай волі». Они же сами вышли из договора ракет средней и малой дальности. Они же сами его нарушили. Они сами же начали разработку ракет типа 9М728 для ОТРК «Искандер», которые превышали 500 километров дальность поражения цели. Ситуацию прокомментовал наместник старшыні Рады бяспекі России Дмитрий Медведев. Ён заявіў, што апанентам Крамля цяпер давядзецца лічыцца з новую рэчаіснасцю. З улікам непрадказальнасці Дональда Трампа ЗША могуць рашуча адказаць России на такі крок, кажа Александр Коваленко. Могут быть переданы Украине комплексы «Тайфун». Это наземные сухопутные пусковые установки для «Томагавк». Ракет «Томагавк», которые, как известно, в зависимости от модификации имеют дальность полета от 1,5 до более чем 2000 километров. И это был бы серьезный прецедент. Падзеі апошніх дзён яскрава сведчаць, Еўропа зноў у атмасферы ваенна-палітычнай напружанасці, якую шмат хто параўноўвае з новую халодную вайною. Расія дэманструе гатовасць ужываць сілу. НАТО, у сваю чаргу, умацоўвае ўсходнія межы, рыхтуючыся да любых сцэнароў. Вучэнне «Захад-2025», запланаванае на верасень, могуць стаць чарговай спробай эскалацыі з боку Масквы і Менску. У той жа час заходнія саюзнікі даюць зразумець, у выпадку пагрозы адказ будзе жорсткі і скаардынаваны.
Руслан Ігнатович, Белсат. Міністр замежных справаў Беларусі з візітам у Інданезіі. У Джакарце Максим Рыжанкоў сустрэўся са сваім інданезійскім калегам, а таксама са спікерам рэгіянальных прадстаўнікоў гэтай дзяржавы. Сярод іншага бакі адзначылі падабенства поглядаў на сучасныя міжнародныя і рэгіянальныя выклікі, а таксама абмеркавалі ўзаемнае падтрыманне ў міжнародных арганізацыях. Рыжанкоў на дадатак заявіў пра станоўчую дынаміку ў двухбаковым гандлі і важнасць узаемнага экспарту. Між тым летась продаж тавараў з Беларусі ў Інданезію склаў усяго 85 мільёнаў долараў. Меней за 0,1% ўсяго экспарту нашай краіны. Адметная дата ў гісторыі Беларусі. 5 жніўня 107 гадоў таму бел-чырвона-белы сцяг зацвердзілі ў якасці дзяржаўнага ў Беларускай Народнай Рэспубліцы. За год да гэтага на першай сесіі Беларускай Цэнтральнай Рады пастанавілі, што ўсе вайскоўцы-беларусы мусяць насіць бел-чырвона-белую стужку як дадатак, знак адрознення. У 1991-1995 годах у незалежнай рэспубліцы Беларусь сцяг быў дзяржаўным, аднак па выніках неканстытуцыйнага рэферэндума 1995 года ён быў пазбаўленым гэтага статуса. З таго часу рэжым Лукашэнкі вядзе зацятую барацьбу з бел-чырвона-белым сцягам. У 2020 годзе беларусы выходзілі з ім на акцыі пратэсту. Бел-чырвона-белы сцяг стаўся сімвалам волі і нязломнай прагі да свабоды. Пакуль у Беларусі сілавікі караюць арыштамі і штрафамі за меркаванне неадпаведныя ідэалагічнай метадычцы, беларусы за мяжою рыхтуюць шэраг падзеяў, звязаных з гадавінай пратэстаў 2020 года. Афіцыйны Менск назваў запланаваныя на гэты тыдзень мерапрыемствы дыяспары ў Польшчы дэструктыўнымі і пакінуў за сабою права рэагаваць на іх. Якім чынам ведае Алесь Залеўскі. Пагрозы дыпламатаў у адрас афіцыйнай Варшавы датычаць двух мерапрыемстваў, якія пройдуць у польскай сталіцы ў бліжэйшыя выходныя. Першая з іх канферэнцыя «Новая Беларусь». Яна пройдзе ў стенах Варшаўскага універсітэта і збярэ асноўных прадстаўнікоў палітычных і грамадскіх арганізацыяў беларусаў за мяжой. Другая падзея – гэта марш свабоды, які мае распачацца ад плошчы Юзефа Пілсудскага. Гэта магчымасць яшчэ раз нагадаць сабе і свету. Мы штодзённа працягваем змагацца за вольную і дэмакратычную краіну, кажуць арганізатары акцыі. А што з наступствамі для яе удзельнікаў? Пра гэта амаль адначасова з заяваю МЗС выказаліся ў следчым камітэце. Там нагадалі, сілавікі ідэнтыфікавалі 207 удзельнікаў сёлетняга святкавання Дня волі за мяжою, якія жывуць у Польшчы, США, Литве, Канаде и Великой Британии. В ходе расследования уголовного дела установлены объекты собственности фигурантов на территории Республики Беларусь. Вынесены постановления о проведении обысков, наложения ареста на имущество. Рассматривается вопрос о применении механизма специального производства. Супраць удзельнікаў акцыі ў беларускіх дыяспараў сілавікі ўжываюць 361 артыкул аб удзеле ў экстрэмісцкай дзейнасці ці спрыянні ёй. Меркаванае беларускім СК злачынства адбываецца на тэрыторыі іншай дзяржавы. І як любая акцыя нацыянальных меншасцяў ці дыяспараў у краінах еўразвязу праходзіць згодна з законамі гэтай краіны. Экстэрытарыяльныя судовыя працэсы вядомыя ў сусветнай практыцы, але датычаць вузкага кола справаў, якія закранаюць пытанні міжнароднай бяспекі. По-другое, важно глядеть, як соблюдаются ці не соблюдаются стандарты правосуддя. І калі мы глядзім, як все змадэлявана для спецыяльнай вытворчасці, для звычайнага производства уже на стадии судовага працэса, то мы бачым, што няма ніякіх гарантый справядлівага судовага паседжання, няма ніякіх гарантый для патэнцыйных абвінавачаных абараніць сябе, бо не рэалізуецца права на абарону. Праваабаронцам пакуль невядомыя выпадкі судовых выракаў у Беларусі за ўдзел у публічных акцыях за мяжой, але не выключаюць варыянт, калі ўсе сотні ці тысячаў фігурантаў аб'яднаюць у адну спецыяльную вытворчасць. Так улады ўжо дзейнічалі супраць лідараў дэмакратычных сілаў за мяжой. Захоўваюцца рызыкі і цяпер.
Правядзенне ператрусаў і арышці маёмасці ў гэтых асоб з'яўляюцца яскравым прыкладам асобных актаў, якія ў сукупнасці з іншымі дзеяннямі з боку рэжыму, накіраванымі на пераслед грамадзян Беларусі і этнічных беларусаў за мяжой, утвараюць кантэкст злачынстваў супраць чалавечнасці, што здзяйсняюцца экстэрытарыяльна. Руслан Варанкоў можа быць задаволены. Мяркую, яго заява, якая дэманструе дзяржаўную палітыку пераследу беларусаў за мяжой, будзе уважліва вывучаная. Толькі не ў Варшаве, а ў Газе. Можна правесці гэты дзень і без рызыкаў. Апроч марша свабоды і канферэнцыі, шматлікія імпрэзы з нагоды гадавіны пратэстаў адбудуцца ў розных краінах ЕЗ, Грузіі і Украіны. У той жа Варшаве на нацыянальным стадыёне чакаюцца дзясяткі тысячаў наведнікаў канцэрта Макса Каржа. У польскім Гданьску выступіць Лявон Вольскі. А таму сюрпрызаў не будзе. Калі не зможаце наведаць імпрэзу самі, уключайце ў суботу эфір нашага тэлеканала. Мы пра ўсё раскажам і пакажам. Алесь Залеўскі, Белсат. І гэта былі ўсе тэмы ў аб'ектыве. Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале. Перайсці ў яго можна праз QR-код на вашых экранах. Эфір жа працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, дзе да мяне далучыцца Віталь Бабін. Прывітанне. Сёння пагаворым са спецыялістам у лічбавай бяспецы пра тое, да чаго можа прывесці абавязковая рэгістрацыя мабільных тэлефонаў, а пакуль прапаную спадарству агляд самых цікавых публікацыяў з нашай старонкі Белсат онлайн. Запрашаю. Беларускія вайскоўцы хваляцца, што пачынаюць вучыць школьнікаў кіраваць дронамі. Ужо стварылі эксперыментальныя класы. Тым часам у Расіі сотні тысяч дзяцей удзельнічаюць у шматлікіх праектах Мінабароны для распрацоўвання вайсковых беспілотнікаў. Ці звязаныя гэтыя дзве з'явы, задаліся пытаннем журналісты нашай інтэрнэт-рэдакцыі. Цікава, што ў Беларусі намеру зрабіць дзяцей будучых аператараў дронаў не хаваюць. А вось пра захады Расіі, каб уцягнуць дзяцей у працу ваеннай машыны, стала вядома толькі нядаўна. З расследавання выдання «The Insider». Яго сааўтарка Тацяна Шуркевіч трывожным навінам з Беларусі не здзівілася. Мне здаецца, што Лукашенко проста зараз рыхтуе усе свае структуры да таго, каб на ўсялякі выпадак быць падрыхтаваным да наступнага кроку Пуціна, хоць і не ўяўляе, якім ён будзе. Таму зручней быць гатовым да гэтага. І таксама паказваць: мы з табой, калі што, мы падтрымаем. Больш за тое, аказваецца, беларускія дзеці таксама удзельнічаюць у ваенізаваных расійскіх конкурсах і праграмах, замаскаваных пад звыклыя адукацыйныя. Там дзеці вырашаюць задачы вельмі падобныя да вайсковых. Падрабязней чытайце ў артыкуле на belsat.eu. Летась латвійскі ВУП на душу насельніцтва быў амаль утрая большым, чым у Беларусі, а значыць, нам відавочна варта браць з Латвіі прыклад. Што гэтая краіна зрабіла правільна, у чым памылілася і чаму трэба павучыцца будучым рэфарматарам беларускай эканомікі, разбіраўся Алесь Наваборскі ў артыкуле для нашага сайту. На пытанні журналіста адказаў былы міністр эканомікі Латвіі і выкладчык Стакгольмскай школы эканомікі ў Рызе Вячаслаў Дамброўскі. На ягоную думку, галоўнае, што паспрыяла эканамічнаму росту Латвіі, прызнанне вяршэнства закону. Адзін закон, адна праўда для ўсіх. Латвіі ўдалося зрабіць правільна. Я б сказаў, што атрымалася зрабіць правільна на 90% дзякуючы сяброўству ў еўрапейскім звязе. Еўропа ўсё ж такі прышчапляе дадзеныя каштоўнасці вельмі добра. Суразмоўца прызнае, што Латвія зрабіла і шэраг памылак, напрыклад, паставіла на сектары, скіраваныя на ўсход, у прыватнасці на Расію, што яшчэ перашкодзіла росту краіны, і праз колькі гадоў, на думку Дамброўскага, Беларусь дагоніць Латвію ў эканамічным развіцці. Чытайце на сайце Белсату. У США не сціхае тым часам скандал вакол справы Джефры Эпстына і магчымага дачынення да яе прэзідэнта Дональда Трампа. Паводле афіцыйнай версіі, былы амерыканскі фінансіст скончыў жыццё самагубствам у 2019-м, будучы пад арыштам і чакаючы суда. Якія сувязі мелі Эпстын і Трамп, і чаму выбарнікі Трампа цяпер незадаволеныя прэзідэнтам, у тэме разбіраўся наш інтэрнэт-аддзел.
Змрочны след злачынстваў Джефры Эпстына, у прыватнасці гандаль непаўналетнімі з мэтаю сексуальнай эксплуатацыі, цягнецца яшчэ з нулявых. Але да 2019-го сур'ёзных наступстваў знакаміты фінансіст з сувязямі і сябрамі ў высокіх колах пазбягаў. Лічыцца, што існуе так званы спіс кліентаў Эпстына. Але ў ліпені гэтага года генеральная пракурорка США Пэм Бонді паведаміла, што Міністэрства юстыцыі не валодае доказамі існавання такога спісу. Гэта справакавала новы віток скандалу, прычым асабліва абурыліся прыхільнікі Трампа. Вядома, што Дональд Трамп і Джефры Эпстын сябравалі ў 90-х і нулявых. Пазней Трамп заяўляў, што даўно перастаў падтрымліваць стасункі з Эпстынам. Якія новыя факты не даюць спакою амерыканцам і як справа Эпстына можа падарваць і ўжо падрывае рэйтынг Трампа. У матэрыяле Ганны Калтыгінай на belsat.eu. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю нядаўна справаздачылася, што знайшло вінаватых у сёлетнім бульбяным крызісе ў крамах. Аказваецца, праблема была не ў запасах, а ў паводзінах некаторых вытворцаў і дастаўнікоў. Нашы журналісты пад выглядам прыватных асобаў пагутарылі з адным з такіх прадпрыемстваў і вось што высветлілі. Паводле Мархта, лачынскі кансервавы завод у красавіку не даставіў заяўленай колькасці бульбы дабраному, затое адгружаў яе іншым арганізацыям і ва ўласную гандлёвую сетку. На самім заводзе журналістам адказалі, што дастаўлялі толькі на ўнутраны рынак. А пытанне ўвогуле не ў нястачы, а ў якасці. Ну як гэта на ўсіх не хапіла? А вы бачылі, якія забракоўкі яны рабілі? Больш за 57%. Усім усяго ставала. А калі яны не хацелі браць бульбу, іх не задавальняла? А потым, калі ніхто не пастаўляў, мы ніводнай машыны за межы дзяржавы не адправілі. Усе вывозілі ў Расею, Малдову, Сербію. А мы ніводнай машыны нікуды не адпусцілі. Толькі на ўнутраны рынак. Менск, Віцебская вобласць. З адказу вынікае, што адна з прычынаў браку бульбы ўвесну акурат продаж за мяжу. Артыкул поўнасцю вы знойдзеце на сайце Белсату. Як дэмакратычныя сілы і арганізатары акцыяў у Варшаве, прымеркаваных да 5-й гадавіны выбараў 2020 года, адрэагавалі на пагрозы сілавікоў. Ды ці пойдуць на тыя самыя акцыі беларусы замежжа? Пра гэта неўзабаве ў студыі Белсат запрашае гаспадарства. Што ж, спадарства, сёлета спаўняецца 5 гадоў сапраўды ад 2020 года, ад прэзідэнцкіх выбараў, супраць якіх выйшлі пратэставаць, супраць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў выйшлі пратэставаць беларусы. Уласна, мы ў вас пытаемся сёння, ці будзеце браць удзел у маршы свабоды ў Варшаве 9 жніўня. Варыянты адказу: пайду, не пайду, бо баюся, не пайду, бо не цікава, або я ў Беларусі. І вельмі прыемна бачыць, што большасць, амаль 70% тых, хто бярэ ўдзел у галасаванні, тых, хто нас глядзіць, гэта гледачы з Беларусі. Дзякую вам за вашу увагу. Ну а цяпер тэма, якую мы вам і абяцалі. Прэзідэнцкі спартовы клуб, арганізацыя, якая фармальна мусіць падтрымліваць спорт і здаровы лад жыцця. Але, як сведчыць новы дакумент, які трапіў у распараджэнне арганізацыі «Белпол», клуб даўно перарос межы спартовых залаў. Узначальвае прэзідэнцкі спартовы клуб, нагадаюць, Дмітрый Лукашенко, сярэдні сын беларускага кіраўніка. І цяпер ягоная структура мае выйсці на новы ўзровень і стварыць сістэму поўнага кантролю над усімі мабільнымі прыладамі ў Беларусі праз рэгістрацыю імэй. Усё выглядае як вялікі бізнес-праект. Нядаўняя паездка прадстаўнікоў ПСК ў Таджыкістан, перамовы з уплывоваю кампанію «Авеста Груп», дамоўленасці пра аграрныя і энергапраекты. Але галоўнае – магчымасць увесці ў Беларусі сістэму рэгістрацыі мабільных прыладаў, аналагічную таджыкскай, якая абавязковая для ўсіх карыстальнікаў. Рэгістрацыя будзе платнай і пройдзе праз структуру падкантрольную клубу. Цяпер у Беларусі такой сістэмы няма. Так званыя шэрыя прылады не блакуюцца, а глобальная база імэй не праверяецца. У выніку ПСК можа атрымаць манаполію на новы высокатэхналагічны рынак і кантроль над усім мабільным рынкам, што значна папоўніць банкаўскія рахункі сям'і Лукашенка. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму ў студыі Белсат. На сувязі эксперт у лічбавай бяспецы Мікалай Квантэліяні. Спадар Мікалай, вітаем вас. Вітаю всіх.
На ваш погляд, вось ваша версія, чаму менавіта прэзідэнцкі спартовы клуб будзе займацца рэгістрацыяй імэй мабільных тэлефонаў Беларусі, калі верыць гэтай інфармацыі, якую прадставіў Белпол? Прямой связи нет, почему спортивный клуб занимается техническим проектом, кроме контроля и получения прибыли. Давайте, может быть, яшчэ патлумачым нашим гледачам, магчыма, не ўсе разумеюць, што гэта за сістэма імэй і што за номер такі ідэнтыфікацыйны. Да, у мобильного телефона есть уникальный номер устройства, и, соответственно, когда ваше устройство подключается к мобильной сети, у вас есть два идентификатора. Идентификатор сим-карты и идентификатор телефона. Соответственно, это то, что видно со стороны мобильного оператора. Соответственно, дальше у нас получается, что мобильный оператор может блокировать либо по устройству, либо по сим-карте. И, с одной стороны, это не что-то новое, потому что мы знаем, что на стороне белорусского провайдера мобильных услуг было установлено так называемый комплексы SORM-1 и SORM-2, которые позволяли контролировать действия пользователей и все еще позволяют. Сейчас же это больше для того, чтобы заставить каждого гражданина Беларуси регистрировать свой номер. По сути, это такой налог на воздух. Ну, то бок, калі мабільны аператар і так бачаць гэты код, то зусім не абавязкова яго рэгістраваць, так? То бок, это хутчэй для таго, каб сабраць чарговыя грошы за рэгістрацыю, якую могуць зрабіць платнай. Да, и эта система позволяет, которую планируется внедрить, позволяет это делать в автоматическом режиме. То есть, условно говоря, у тебя есть белый список email-телефонов, которые зарегистрированы в Республике Беларусь, и если мобильное устройство подключается без регистрации или ты просто вставляешь туда сим-карту, она не будет работать. Спадар Мікалай, тым не менш такі вопыт ёсць у іншых краінах, у Турцыі, у Таджыкістане, у тым ліку, куды ездзілі беларускія чыноўнікі. А там як гэта працуе? Навошта там таксама ўвялі вось гэтую абавязковую рэгістрацыю email-телефонаў? Обычно официальная версия, чтобы не было возможности перевозить серые телефоны и, соответственно, стимулировать местный рынок мобильных устройств, чтобы люди платили налоги в казну. Но если мы говорим о том, что эта регистрация становится платной, то фактически это просто дополнительная линия зарабатывания денег из ничего. А ці ёсць нейкія пазітыўныя прыклады вось выкарыстання гэтай сістэмы, калі мы кажам, што тэлефон скралі, сім-карту дасталі, або вось тэлефонныя махляры цяпер вельмі актыўна дзейнічаюць. Ці дапаможа гэта выкрываць такіх махляроў з дапамогай рэгістрацыі email? Да, с одной стороны, это была обычная практика, что, допустим, если мобильный телефон воровали, и злоумышленники вставляли туда свою сим-карту, то мобильный оператор это видел, и, соответственно, это видели и правоохранительные службы. То есть, если было заявление на то, что мобильное устройство украдено. Сложность заключается в том, что обычно правоохранительные службы не очень мотивированы заниматься кражей мобильных телефонов, если нет каких-то дополнительных условий. То есть, я бы сказал так, технологически, да, это позволит, допустим, блокировать украденные телефоны, если у нас есть email в базе данных. И, соответственно, в Республике Беларусь невозможно будет их использовать. При условии, что это основная цель. А вы сказали яшчэ пра адную мэту, пра увоз шэраг тэлефонаў. Наколькі гэта можа быць распаўсюджанай з'явай для Беларусі? Но тут есть экономические мотивации белорусов. Соответственно, ты можешь купить мобильное устройство в соседних странах дешевле, чем, допустим, в Беларуси. И дальше нужно просто смотреть на привычки пользователей, где они обычно покупают мобильный телефон. Вот. В любом случае это будет ограничивать. То есть даже если ты купил телефон за рубежом, то ты приезжаешь в страну, и чтобы получить разрешение его использования, тебе нужно его зарегистрировать. И второй момент, смотрите, регистрация обычно связана с паспортом, то есть, условно говоря, это дополнительный инструмент слежки, потому что будет видно, кто какими устройствами пользуется, какие сим-карты вставляет, и, соответственно, пространство для приватности жизни белорусов становится все меньше. А што дае праваахоўнікам інфармацыя, хто якім тэлефонам карыстаецца?
Базовое, что получают правоохранительные службы, это, конечно же, данные геолокации, кто с кем как часто созванивается. И если мы говорим про мобильный интернет, то если не используется VPN, то видно, кто какие сайты посещает. Это достаточно большой объем данных. И фактически, то есть легче будет отслеживать белорусов в Беларуси. То бок калі гаворка ідзе пра зарэгістраваны ў Беларусі тэлефон і гэтым тэлефонам будуць карыстацца за мяжой, яго адсачыць будзе немагчыма. Ну, тут так, нужно... то есть у нас получается сим-карта зарубежная, телефон белорусский. Да, тогда этого не будет видно. Но если используется белорусская сим-карта в телефоне, тогда будет видно, где находится человек. Спадар Міклай, у нас яшчэ ёсць адно меркаванне, вось сваё бачанне сітуацыі ў звязку з гэтымі меркаванымі абмежаваннямі для мабільных тэлефонаў у Беларусі нам распавёў прадстаўнік ініцыятывы Белпол Мацвей Купрэйчык, акурат той арганізацыі, якая і прадставіла гэтую інфармацыю. Это еще один шаг для того, чтобы осуществить цифровой ГУЛАГ в нашей стране. Режим Лукашенко пытается полностью и тотально контролировать любые передвижения, любые действия в сети интернет в том числе, и им, естественно, надо взять это все под полный контроль. Это первый момент. Второй же момент – это то, что представьте, сколько мобильных устройств заводится на территорию Беларуси в год. Это огромное количество. И, естественно, для регистрации каждого такого устройства необходимо будет взимать какую-то плату, а это очередные деньги в копилку режима диктатора Лукашенко. Мы считаем, что да, именно президентский спортивный клуб будет этим заниматься, однако для нас это в том числе загадка, потому что вообще очень сильно это непрофильная деятельность так называемого президентского спортивного клуба. Однако мы прекрасно видим и понимаем, что данная организация, так скажем, она целиком и полностью контролируется кланом Лукашенко, она полностью подотчетна и подконтрольна ему, и поэтому для них это один из самых простых вариантов, когда у тебя все под контролем, тебе не надо изобретать новый велосипед, и вы можете использовать уже действующую структуру для того, чтобы просто в очередной раз набить свои карманы деньгами. Ну, вось такое меркаванне, але ёсць яшчэ пытанне іншае. Натуральна, не вельмі зручна і не вельмі прыемна, калі дадатковыя элементы кантролю з'яўляюцца над грамадзянамі. Раней, як памятаем, сілавікі маглі проста спраўдзіць на вуліцы тэлефоны і паглядзець, на якія тэлеграм-каналы падпісаны чалавек. І некаторыя беларусы мелі некалькі тэлефонаў, з аднымі выходзілі на вуліцу, іншыя трымалі ўдома. А ці можна абысці з гэтую схему будзе, вось у Беларусі, калі, напрыклад, будзе не зарэгістраваны тэлефон, выкарыстаць штосьці накшталту eSIM, калі звычайная сім-карта не будзе працаваць у мабільнай прыладзе. Ці ёсць нейкія такія шляхі абыходу гэтага кантролю? Да, основное, то есть, с одной стороны, eSIM тоже не будет работать, потому что оно все равно общается с базовыми станциями, с мобильным оператором в роуминге, к которому оно подключается. Или нужно будет уточнить, можем потом более детально обсудить. Но самое основное, что можно делать, это не использовать мобильный телефон с мобильной сим-картой и сетью. То есть, условно, у вас могут быть разные мессенджеры, находящиеся на мобильном телефоне, зарегистрированные не на белорусскую сим-карту, вы подключаетесь к Wi-Fi и спокойно используете это на ваше усмотрение. То есть здесь у вас устройство не регистрируется в мобильной сети и не подпадает под контроль вот этой вот системы. То бок правильна разумею, што нават калі гэты тэлефон будзе зарэгістраваны праз прэзідэнцкі спартовы клуб ці праз Белтэлекам, не ведаю, як гэта будзе выглядаць у будучыні, і калі падключыцца праз Wi-Fi, не выкарыстоўваючы беларускую сім-карту, то сілавікі не будуць кантраляваць ваши месенджеры, чытаць ваши перапіскі, ваши званкі па гэтым месенджерам. Да, и здесь я бы добавил, что не нужно даже вставлять сим-карту, либо регистрировать белорусскую eSIM. Вы просто используете мобильное устройство для работы через Wi-Fi. Wi-Fi есть везде. Вам единственное, зачем нужна сим-карта, для того, чтобы у вас были ваши мобильные мессенджеры и коммуникации. Не обязательно же звонить, можно все делать через интернет. Вяртаючыся да майго пытання пра тэлефонных ашуканцаў, ці стане прасцей іх знайсці, зловить, покарать? С одной стороны, эта система работала и до этого. То есть телефоны всегда показывают геолокацию. И, условно говоря, единственное, зачем нужна сим-карта, чтобы было видно, где находится устройство по этому имейлу.
Это было частью проведения оперативно-розыскных мероприятий, если искали телефон. Тут, видите, еще, я на самом деле согласен, что это больше выстраивание контроля и получение прибыли, нежели какая-то дополнительная мера безопасности. Спадар Мікалай, дзякуй вялікі за гэтае тлумачэнне, за гэтую размову. Нагадаю, што Мікалай Квантыліяні, эксперт у лічбавай бяспецы, быў з намі на відэасувязі. Яшчэ адная тэма. Беларускія сілавікі праз набліжаныя тэлеграм-каналы распаўсюдзілі пагрозы удзельнікам акцыяў, што маюць адбыцца ў Варшаве 9 і 10 жніўня. Паводле сілавікоў, удзельнікам і арганізатарам маршу свабоды і канферэнцыі «Новая Беларусь» нібыта пагражаюць крымінальныя справы, ператрусы і арышт маёмасці. У паведамленнях сцвярджаецца, што за акцыямі стаяць нібыта экстрэмісцкія структуры. Іх мэта – стварэнне негатыўнага іміджу Беларусі і ціск на краіну. Адрэагавала таксама і Міністэрства замежных справаў Беларусі. Яны выклікалі часовага паверанага ў справах Польшчы і ўручылі ноту ў сувязі з, цытата, «запланаваным правядзеннем у Варшаве дэструктыўнага мерапрыемства». Гэта, на думку ўладаў, шкодзіць беларуска-польскім адносінам. Тым часам, паводле следчага камітэту, ім удалося ідэнтыфікаваць больш за 200 беларусаў, якія сёлета ўдзельнічалі ў акцыях пратэсту за мяжой 25 сакавіка. У дзень волі, паводле сілавікоў, супраць гэтых людзей ужо распачатыя дзеянні. Пачаліся ператрусы і арышты іхнай маёмасці. У нашай студыі ўжо з'явіўся Олег Кулеша, гэта Беларуская асацыяцыя палітвязняў даволі, адзін з суарганізатараў варшаўскай акцыі. Спадар Олег, вітаем вас, добры вечар. Дзякуй, што знайшлі час, каб завітаць да нас. Вось гэтыя пагрозы яны былі і раней для беларусаў, якія ў замежжы хочуць неяк адзначыць вось нейкія важныя для беларусаў даты. У дадзеным выпадку, ці варта да іх неяк сапраўды ставіцца сур'ёзна, насцярожана? Як бы вы ацанілі вось тое, што следчы камітэт агучыў? Я б сур'ёзна да гэта не ставіўся. Адразу магу сказаць. Так, падчас правядзення Дня волі на ўсіх, хто менавіта рабіў гэты дзень волі, быў вельмі моцны ціск, але мы яго здолелі і гэтак далей, але глядзіце, пасля Дня волі галоўны пракурор стаяў з точкаю папер, вынікаў не было ніякіх і няма. Зараз яны напісалі 207 чалавек, але гэта па ўсяму сусвету, то бок... Гэта маецца на ўвазе крымінальная справа ў адносінах да тых, хто удзельнічаў у акцыі, прымеркаваных да Дня волі 25 сакавіка. Так, я разумею, але там у яго дакладна вось у гэтых сацыяльных сетках прапагандысцкіх каналаў сказана, што да тых, хто непасрэдна распрацоўваў гэтыя ўсе шэсці і гэтак далей. А да саміх удзельнікаў мы пакуль што некаторыя выпадкі ведаем, але гэта вельмі актыўныя людзі ўвогуле ў жыцці. Яны прыходзяць не толькі на вялізныя шэсці. Але аб чым нам гэта гаворыць? Гэта гаворыць аб тым, што, як я казаў і заўжды, самы моцны кулак, які мы у нас маем, гэта першая мова, а другі – вялізныя шэсці і вялізныя акцыі. Гэта вельмі істотна для барацьбы з рэжымам. Але былі, падаецца, прэцэдэнты, калі прыходзілі да тых, хто выходзіў на маршы з ператрусамі, ці, прынамсі, прыходзілі там да бацькоў у зарэгістраваных... Вы ведаеце, я нават не здзіўлюсь, калі яны зробяць паказальныя відэа, што вось такія ператрусы ідуць і гэтак далей. Так, я яшчэ раз кажу, да ўсіх, хто рабіў шэсце на Дзень волі, быў вельмі моцны ціск, былі ператрусы і... пагрозы арыштам даволі складана было, но гэта непасрэдна да тых, хто распрацоўваў і праводзіў само мерапрыемства. Да простага удзельніка выпадкаў мы маем мала такіх. Канешне, мажліва, людзі не кажуць, но я лічу, што немагчыма проста-напроста зрабіць столькі тысяч ператрусаў, таму што прыйшло на Дзень волі колькі тысяч людзей. Ці паўплываюць гэтае запужванне на масавасць 6-9, на вашу думку? Мажліва, і паўплываюць, а я, напрыклад, лічу, што антырэклама дае свой плён, і суадносна трэба чакаць, што на 9 жніўня прыйдзе шмат людзей, больш, чым хацела прыйсці, таму што да людзей відавочна станае зразумела тое, што адзін з шляхоў павяртання дадому гэта праз вялізныя шэсці. І паглядзіце, насколькі цудоўная рэакцыя польскага боку наконт гэтага. То бок нас падтрымліваюць, гэта самае галоўнае. Я маю на ўвазе маральна падтрымліваюць беларусаў усіх у замежжы.
Цалкам. Пры гэтым польскага часовага паверанага у справах Польшы, які працуе ў Беларусі, беларуская МЗС выклікала, каб уручыць ноту. Вось чаму іх так трыгерыць нават МЗС гэтым? Гэта нейкі новы ўзровень, так, на які выходзіць рэжым. Я стаяў на такіх поглядах заўжды. І прабачце, гэта не толькі мои погляды, гэта вынікі гістарычныя ўсёй гісторыі і не толькі нашай краіны. Самае моцнае, што можа зрабіць людзі, гэта толькі калі возьмуцца гурмою і будуць рабіць вялізныя акцыі. Дастаткова нам паглядзець, як вялізныя акцыі влияюць на палітыку ў самой Польшы, якія праходзілі. Але беларускія акцыі паступова змяншаецца колькасць удзельнікаў з кожным месяцам ад мерапрыемства да мерапрыемства. Цалкам з вами згодны, гэта слушная заўвага, і з гэтым трэба весці таксама, скажем так, не барацьбу, а працу. Уся справа тым, што некаторыя людзі лічаць, што гэта все бессэнсоўна. Вось вынік бессэнсоўнасці сам рэжым і пацвердзіў, што, аказваецца, гэта рэжым палохае больш за ўсё. У нас ёсць яшчэ меркаванне прэсавай сакратаркі Святланы Ціхановскай, Ганны Красулінай адносна таго, як рэжым адрэагаваў вось на планаваныя акцыі ў Варшаве. Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы ў студыі. Цяперашні Мінск сістэмна падмяняе інтарэсы грамадзян Рэспублікі Беларусь і Рэспублікі Беларусь на інтарэсы дыктатара Лукашэнкі. Таму тое, што цяпер гэтыя сілавікі кажуць пра гэтую шкоду, то так, ёсць гэтая шкода, але гэта шкода рэжыму Лукашэнкі, таму што сапраўды канферэнцыя Новай Беларусі і марш, яны набліжаюць нашу перамогу і шкодзяць рэжыму Лукашэнкі. Канферэнцыя Новая Беларусь нервуе Лукашэнку, так і было задумана. Лукашэнка нервуецца, таму што ён вельмі добра ведае, што ён падмяніў вынікі волез'яўлення беларусаў у 2020-м, што ён украл выбары ў беларусаў, скраў выбары ў беларусаў і што ён скраў краіну ў беларусаў. Таму ён нервуецца, таму што ён разумее, што ён вор. Вось такое меркаванне, ведаеце, ўсё роўна. Мне падаецца, што некаторыя будуць апасацца, што прыйдуць да бацькоў, асабліва калі на дзяржаўных нейкіх працах працуюць, будуць неяк маніпуляваць і запужваць сваякоў у Беларусі. Што б вы параілі тым, хто баіцца? Як выйсці на пратэст, каб гэта было бяспечна, або паўдзельнічаць у канферэнцыі? Усё вельмі проста. Успомніце 20-й год, пяцігоддзе 20-го года. Успомніце проста, як адбывалася ўсё ў 20-м годзе. Ну, я гэта праходзіў, да все адно і тое ж все будзе нават і праз 5 год у данай сітуацыі. Апранаем масачкі, апранаем акуляры, хтосьці зусім, хто палохаецца апраніць яшчэ пельчаткі на рукі. Вы ж, безумоўна, ведаеце, што польскі бок мусіць да адзіных беларусаў ставіцца годна на конт таго, што на маршах людзі ідуць у масках. І людзі ідуць, закрываючы свой твар, таму што польскі бок гэта все разумее. І да нас няма прэтэнзіяў ад польскага боку, да нас няма прэтэнзій наконт гэтага. Напэўна, таксама на гэтай акцыі прыйдуць нейкія людзі, якія будуць прадстаўляцца журналістамі і будуць здымаць гэта дзеля таго, каб гэтыя відэаматэрыялы былі выкарыстаны ўжо альбо сілавікамі, альбо прапагандай. Вось як у вас, як у саарганізатара акцыі, ёсць нейкі план па адносна стратэгіі бяспекі? Вось тут я з вами цалкам пагаджуся. Тое, што пра умовы асабістай бяспекі трэба будзе абавязкова паклапаціцца вось у гэтым, менавіта ў гэтым кантэксце. Чаму? Кожны афіцыйны журналіст мае пасведчанне. Кожны афіцыйны журналіст пакажа пасведчанне, якое зарэгістравана, якое мае свае адметнасці, і яго падрабіць даволі такі складана. Вось. І кожны журналіст, які прыходзіць, афіцыйны журналіст, які тут знаходзіцца, ён не ходзіць адзін. Гэта першае, на што трэба звярнуць увагу. Што журналіст, калі ходзіць, ён як
ходзіць альбо з аператарам, альбо яшчэ з кімсьці, той, хто здымае. Здымаце на тэлефон, ну, гэта ўжо з'яўляецца, я б для сябе так спытаўся адразу, а што гэта тут адбываецца. Калі фотографа няма, то можна насторожиться, але часамі я думаю, што людзі, якія могуць супрацоўнічаць з беларускімі спецслужбамі, таксама могуць хадзіць не так. Былі такія выпадкі. І хадзіць разам, да? Тут я таксама могу падказаць. Вельмі шкада, што прыходзіцца выкарыстоўваць менавіта такі сказ і такія словы, але трэба назіраць на людзей усходняга паходжання. Людзі, якія папрыязджалі сюды, напрыклад, з Бангладеш, з Узбекістана, яшчэ адкульсьці, яны жывуць тут вельмі шкодна, яны пагаджаюцца, яны не ведаюць нашай сітуацыі, яны пагаджаюцца на супрацу з рэжымам. Гэта дакладна зразумела, таму што маю досвед, канешне, на акцыях Варшавы мы ўжо даўно зразумелі, хто больш за руку лавілі. За руку не зловіш тут, прабачце, дэмакратычнае грамадства. Але мы дакладна ведаем, і таксама паліцыя падказвала, што такія варыяцыі могуць быць менавіта гэтае насельніцтва альбо гэтыя грамадзяны, яны больш пагаджаюцца, таму што польскі бок, ён в асноўным валодае сітуацыяй, украінцы, тут все зразумела, рускія таксама валодаюць тыя, што тут знаходзяцца, ну, а беларусам бываюць выпадкі розныя, канешне. Но на гэта я бы звярнуў увагу. Гаспадар Олег, яшчэ б хацеў бы закрануць тэму канферэнцыі «Новай Беларусі». Які сэнс яе праводзіць ужо які 5-й раз, так, кожны год яна праводзіцца. Ну, ўсё пасядзелі, абмеркавалі, і што на гэтым? Як бы я буду удзельнічаць 3-й раз у гэтай канферэнцыі. Я скажу, што кожная канферэнцыя для мяне мела плён. Пачнем з гэта. Канферэнцыя гэта не толькі прыгожыя выступы альбо непрыгожыя выступы, гэта не толькі задаваць пытанні альбо не задаваць пытанні, абмеркаванне пытанняў. Гэта яшчэ і наладжванне стасункаў. Гэта вельмі важна. Гэта спосаб распавесці пра сваю ініцыятыву. Што ты хочаш зрабіць, пранесці нейкія свае праекты, каб вы пра гэта пачулі. Для мяне, напрыклад, пасля апошняй канферэнцыі, якая была ў Вільні, вельмі каштоўныя стасункі для нашай арганізацыі былі знойдзены. І гэта, і дарэчы, на той ж самай канферэнцыі нас тады вельмі прыгожа штурхнулі з міжнароднага гуманітарнага фонда і нас, і партызанку, сказаўшы, што мы тут будзем жыць і шведскую сям'ёю без вас. То бок плён ёсць. Я падыходжу крышкі з іншым разуменнем. Плён – гэта вынік. Вынік можа быць станоўчы, можа быць не станоўчы, але ён все роўна ёсць вынік. То бок, калі мы нават павучымся на канферэнцыях, выпраўляць свае хібы, гэта ўжо таксама будзе плён для будучай нашай Беларусі, дзе людзі ўжо будуць мець досвед, як трэба зрабіць так, каб было лепей. Я, напрыклад, лічу, што зараз сама час вучыцца. Калі мы павернемся дадому, я ўпэўнены, што мы павернемся дадому, час будзе паўстанаўліваць і краіну, яна будзе разруйнавана вшэнт, у нас не будзе ні войскаў, ні паліцыі, якую трэба будзе зрабіць, няма судоў, няма канстытуцыі, гэта все трэба будзе рабіць. І ў гэты час пачынаць павучацца, ну, у нас грошай не хопіць. І які план на 9-го, на самое 6, хто будзе выступаць, магчыма? Калі можна, гаспадар Олег, коротко, не так шмат часу, на жаль, застаецца. Я вельмі караценька, таму што 9-го ўвогуле вельмі такі цікавы дзень. Ну, па-першае, напрыклад, я лічу, што на Нарадовым не дарма такі вялізны канцэрт менавіта 9-го. Выбачайце, я маю права на гэта. Сам так лічыце. Вы маеце на ўвазе... Каб адцягнуць увагу ад 6. Вось. 9 числа збіраемся каля помніка Пілсудскага. Вось. І 6 будзе ўпершыню ісці наадварот. Мы будзем ісці на пляц Тры крыжы. Вось. Першыню мы будзем выкарыстоўваць і перадвижную сцэну з гукам. Гэта палепшыць проста 6. На пляцы Трох крыжоў, безумоўна, падчас всего будуць выступы. Але асноўныя выступы будуць на пляцы Тры крыжы, і увечары у беларускім доме будзе дваравы канцэрцік. Гэта
такі напамін з 2020 года. 2020 года. Мы будем весці спецыяльны адмысловы эфір у гэты дзень. Дзякуй вам, спадар Олег, што распавялі ўласна. Ну, а мы будем дранікі там гатаваць. Олег Кулеш, Асацыяцыя палітвязняў даволя, таксама адзін з суарганізатараў варшаўскай акцыі. На гэтым у студыі Белсат. У нас усё ў студыі Белсат, наперадзе яшчэ спадарства чакае Белсат онлайн. Ну і прапаноўваем спадарству агляд найцікавейшых публікацый з нашых сацыяльных сетак. Святкаванне перамогі над фашызмам у 45-м годзе магло стаць днём памяці і смутку, але ўжо праз 2 гады Сталін яго скасаваў, а вярнуў дзень перамогі толькі Брэжнеў праз 18 гадоў. Як свята, што мусіла аб'ядноўваць, ператварылі ў платформы для прапаганды вайны і палітычных маніпуляцыяў. Кавалак відэа ўжо цяпер, а цалкам глядзіце ў новым выданні міфаў вайны на YouTube-канале Белсат History. 5 траўня 1965 года ў Маскве зноўку правялі вялікі парад. Гэты дзень абвесцілі выходным. Пасля чаго па ўсёй краіне актывізаваўся працэс запальвання вечных агнёў і ўзвядзення маштабных мемарыялаў. Далей працэс ішоў нарастальна. Чым бліжэй да прорвы каціўся СССР, тым пышней святкавалі ды пафасней прамаўлялі на трыбунах. Але пры гэтым фармат 9 траўня ў Савецкім Саюзе захоўваў натуральную чалавечнасць дзякуючы ветэранам, якія збіраліся, каб згадаць загінулых, пагутарыць пра надзённае і разам адсвяткаваць вельмі важны для іх дзень перамогі. 9 траўня – унікальны прыклад палітычнага інструмента, які падмяніў сабою рэальную народную памяць і боль. І здарылася гэта, бо палітыкі, пачынаючы са Сталіна і заканчваючы сучаснымі дзяржаўнымі дзеячамі, выкарыстоўвалі 9 траўня для сваіх надзённых патрэб. Прыйшоў апошні месяц лета, жнівень, час працы, ураджаю і парасонаў, бо першая палова месяца паводле прагнозаў будзе дажджліваю. Народная мудрасць кажа, кожная хата ў жніўні багата. Што поле уродзіць, жнівень знаходзіць усё. Пра жнівеньскія традыцыі і прыкметы ў рубрыцы «Рачанец» на YouTube-канале Белсат Лайф, а таксама кавалак відэа ўжо цяпер і ў нашым фэйсбуку. Шаноўныя сябры, перад намі жнівень, час руплівай працы і збору ураджаю. Сучасная беларуская назва месяца жнівень паходзіць ад слова «жніво», што адлюстроўвае галоўную дзейнасць гэтага месяца. Старабеларуская назва «серпень» указвала на інструмент серп, які найчасцей выкарыстоўваўся ў гэтую пару. Хто ў жніўні гуляе, той узімку галадае. Але для працавітых людзей жнівень не шкадуе сваіх дароў. Жнівень сее, жне і косіць, на сталах багацця досыць. У народзе таксама сцвярджаюць: кожная хата у жніўні багата. У жніўні і верабей піва варыць. А ці можна працаваць менш і жыць лепш? Беларуска Настасія Рубашэўская ўжо 15 гадоў жыве у Нарвегіі і ведае адказ дакладна. Тут не ганяюцца за пераапрацоўкамі, а пасля працы сапраўды жывуць для сябе, сям'і і адпачынку. І хаця некаторыя нарвежскія звычкі могуць здавацца дзіўнымі, у іх ёсць чаму павучыцца. Фрагмент відэа прапануем цяпер, а падрабязней глядзіце ў новым выданні «Від на жыхарства» на YouTube-канале Белсат Лайф. На работе очень неплохая столовая, там всегда есть горячая какая-то еда, но несмотря на то, что будет какой-нибудь красивый говяжий суп, наваристый, с бульоном, они предпочтут бутерброд с чем-то таким, и они предпочтут бутерброд, потому что, я говорю, почему ты не ешь горячую еду? О нет, горячая еда – это для ужина. 2 раза в день есть что-то горячее, это не очень хорошо для желудка. Нужно есть бутерброд. Мне кажется, у них самый оптимальный баланс между работой и личной жизнью. На моей позиции у меня нет переработок, и, в принципе, норвежское отношение к переработкам – это не значит, что ты рвешься быть лучше, это не значит, что ты пытаешься работать лучше. Это значит, что, кажется, ты в чем-то не успеваешь.
Матч падчас міжнароднага моладзевага хакейнага турніру ў Празе скончыўся не толькі разгромным лікам 9-0, але і нечаканай сцэнай на лёдзе. Раззлаваная маці аднаго з гульцоў каманды, што прайгравала, выбегла на лёд, абураная частымі выдаленнямі хакеістаў і дзеяннямі суддзяў. Жанчына не стрымлівала эмоцыяў, жэстыкулявала і неаднаразова спрабавала вярнуцца на лёд, нягледзячы на спробы рэферы і трэнераў яе супакоіць. Відэа інцыдэнту ўжо цяпер, а таксама ў нашым інстаграме. Ситуация, калі маці стаіць гарой за свайго сына. Вось такое цікавае відэа мы побачылі з Чэхіі. Тым часам у нас ёсць вынікі апытання. Дзякуй, што прагаласавалі. Гэта было ананімна і бяспечна для вас. І 18% з тых, хто глядзіць наш эфір, збіраецца пайсці на варшаўскую акцыю ў суботу. 18% з тых, хто ў замежжы, я б так сказала. Безумоўна, безумоўна. Але з тых, хто прагаласаваў, 18. 66% спадарства – гэта тыя людзі, якія глядзяць нас у Беларусі. Не пайдуць, бо баяцца. 6% і 10% проста ім гэта не цікава. Ну і на гэтым ставім кропку ў сённяшнім выданні. Дзякуем за ваше галасаванне, за ваше падабанне і што былі цэлую гадзіну з намі. Ну а з вами працавалі Юлія Лабанова і Віталь Бабін. Добрага вечара і да хуткай сустрэчы.